Трэці тыдзень змагання ў беларускай футбольнай эліце падараваў гледачам амаль 2 дзесяткі трапных стрэлаў. АБФ ФТБ сфарміраваў уласны чарт найбольш прыгожых патрапленняў у браму за уикенд. На 5-м месцы выніковая ініцыятыва Александра Макася, які апынуўся ў патрэбным месцы ў патрэбны час і замкнуў прастрэл партнёра. Чацвёрты радок за рэактыўным Джасурбекам Яхшыбоевым, што стаў лідарам гонкі бамбардзіраў першынства пасля свайго патраплення. Трэцяя пазіцыя за халам нацыянальнай зборнай Владзіславам Клімовічам, які ўзрадаваў фанаў мінскага «Дынама». Другая пазіцыя за легіянерам гарадзей Лазарам Сайчычам, што адзначыўся са стандарта праз некалькі хвілін пасля з'яўлення на полі. Узначаліў жа спіс Яўген Клапоцкі, што чароўным стрэлам падараваў Віцебску не толькі першы ўласны гол клуба ў сезоне, але і перамогу над смалявічамі.